Неўзабаве ў нашым эфіры з'явіцца госць, якога мы даўно чакалі, вельмі цешымся, што ён мае магчымасць да нас далучыцца, бо гэта Вячаслаў Лазараў, віцебскі журналіст-фрылансер, адзін з вызваленых і выгнаных з краіны. Сёлета 11 верасня палітвязняў спадара Вячаслава затрымалі зімой 23-го, абвінавацілі ў садзейнічанні, цытата, так званай экстрэмісцкай дзейнасці і асудзілі на 5,5 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. У калоніі Вячаслаў трапляў у штрафны ізалятар, перахварэў на пнеўманію. Мус унесла мужчыну ў спіс экстрэмістаў. Сёння ўжо былы палізняволены госць нашага эфіру. Вітаем вас. Вячаслаў, так мы разам і не папрацавалі. Я яшчэ да вашага прыходу працаваў тут. Я памятаю вас. Памятаю. І вельмі заўважыў, што добра, што вы звярнулись назад. Добра, што вы вярнуліся. Дзякуй, дзякуй. Спадар Вячаслаў, так. Вось мінула няпоўныя 2 тыдні. Як вы на свабодзе, мы задаем гэтае пытанне, напэўна, ўсім госцям, які прыходзяць на свой эфір, былым палізняволеным. Вось як вы цяпер адчуваеце гэты смак свабоды? Вы таксама як журналіст за гэты час. Ці ўдалося нейкія навіны прачытаць, ці штосьці вас здзівіла на волі? Здзівіла? Ведаеце, шмат чаго там было за кратамі іншае жыццё зусім. Вось. І калі павінны былі вызваляць, мы ж лічылі, што там калі збіралі рэчы нейкія, што мы там нас пасадзяць у ШИЗА ці нешта яшчэ адбудзецца. І калі там уже там побачил Широкову і іншых коллег, тады уже больше было зразумела, что хутчэй за ўсё мы апынемся на волі. Вось, ведаеце, адразу такое адчуванне, что ты нейкі як айсберг, пакуль яшчэ не навучыўся глядзець, што ты яшчэ даже не верится, што ты на волі, і вось і нейкія там адчуванні, там ты патрошкі пачынаеш прыходзіць у сябе. Вось. Вельмі спадабалась падтрымка усіх. Ведаеце, даже распавяду одну гісторыю. У першы дзень, калі там дабіраўся на таксі, размаўлялі з аднім хлопцам, а ён таксама з Беларусі, колькі ён гаварыў, 4 гады жыве там вось у Вільнюсе, і у меня запытваецца: а ты колькі? Я кажу: а я вось толькі за крат только вяртую. У яго ж он машину аж приостановил, кажа, не трэба ніякіх грошай, все, довез куды трэба. Говорит, это маленькое, что мы можем зрабіць для вас. І так усе так адносяцца, вельмі прыемна. Гэта іншае жыццё, і пакуль толькі мы уваходзім у него, і патрэбен час, каб добра себе ўжо адчуваць. Вячаслав, а як адносіцца, ці вы ўжо маеце, бо вы з Віцебска, так? Якія рэакцыі з Віцебска? І ці вы нагу падтрымліваеце сувязь? Я ведаю, што у вас і маці таксама ж, так, яна прыходзіла на суд, і жонка, і агулам, вось, як горад вас падтрымліваў, не падтрымліваў, цяпер якія сувязі у вас ёсць, і вы яшчэ як бы не на тым, скажем так, свеце, каб усталёўваць кантакты, вяртаць свае кантакты, вяртацца да жыцця. Зразумела. Сёння толькі размаўляў з Тетяне Савериніц. Калі толькі пачула голас, я толькі не казаў, хто там, она адразу даведалась, што гэта я. Вось, добра паразмаўлялі. Яна такая жанчына, якая ей самой зараз цяжка. І Паша за кратамі, сама там адчувае себя дрэнна зусім. Вось. Але ўсё роўна яна трымаецца добра і падтрымлівае ўсіх, і калі з ёй паразмаўляеш, падымаецца... Можа шмат не расказвайце, Вячаслав, можа шмат не расказвайце, так, як это падтрымліваеце, што не думаю, ще в Беларусі. Я ўдакладню, вось, чытаў вашу гісторыю, як вы сядзелі, і там жудасныя былі
гісторыі, не адна. І вось, што вас якраз выпадкова, але вот вы былі в майцы Белсата, калі вас затрымалі, і пасля гэтага вы кажаце, што вас распранулі да майтак і кінулі у адстойнік. Ну, там нават іншыя сядзельцы абураліся, вас зімой затрымалі. Так? Пасля вас там пагражалі абліць атрутай, каб вы аслеплі. Так? Вы за 9 месяцаў памянялі 18 камер. Так званое кол вам зрабілі. Стваралі вот атмасферу. Так. А навошта ўсё гэта рабіў? Таму што калі чытаеш гісторыі з 30-х гадоў, 37-га, там это ўсё рабілася дзеля прызнаных паказанняў. Для того, каб вот все прызнання, так, я быў японскім шпіёнам і польскай контрвыведкі, там і яшчэ штосьці, так? Дзеля чаго такі каласальны ціск аказвалі на вас? Ведаеце, вот незразумела. Ну, мне здаецца, што гэта падавіць нейкую істоту, што ты нічога не вызначае, што нейк такой ціск, давление зрабіць. Просто самы ціск дзеля ціску, то бок нават выніку не патрэбна. Это як садызм. Так. Вось. Тут спадар Вячеслав таксама ўражвае тое, што гэты садызм праяўляўся абсалютна ў розных установах, на розных, скажем так, этапах вашага арышту. І ў Раус у Віцебску, калі вас распранулі да майтак узімку і пакінулі міліцыянты. І таксама у СІЗА, калі вядома, што затрымалі таксама і пасадзілі ў СІЗА вашу жонку і вы бралі ўсю віну на сябе, абы яе адпусцілі, бо у вас тады вось дзіцятка было ў такім узросце грудное дзіця. Так. І гэта проста не падлягае ўвогуле нейкай... Немагчыма гэта зразумець. Ці вось гэтыя каты, бо інакш іх назваць нельга, яны адкрыта прызнавалі, што, напрыклад, вашу жонку, якая карміла ваша дзіцятка, затрымалі і змясцілі ў ізалятар для таго, каб вы там супрацоўнічалі там, ці нешта пайшлі на нейкія саступкі для іх. Так. Следчий не скрывал. Он так и казал, что нам твоя жонка не потребна. Трэба, каб ты там казал, нейк там нешта на видео отказал, ну, нешта такое. Тиск. Каб на відэа расказаў, пра калег, каб расказаў, хто яшчэ працуе. Дзеля чаго вот эта вся машына такая працуе, катавання? Гэта сістэма, яна ж працуе яшчэ з НКВД. Нічога не змянілася. Ты ж падыходы. Так же ўсё робіць. Так сама і ціск, і падсаджваюць нейкіх утак, каб выведаць нейкую інфу. Нічога не змянілася. Вось. Вядома таксама, што вось за першыя паўгода, калі вы былі ў калоніі, вы сведчылі, што за паўгода 80 дзён, амаль 3 месяцы атрымоўваецца, амаль палова гэтага тэрміну, вас трымалі ў штрафным ізалятары, ў гэтай катавальні. Зноў-такі, ці яны гэта неяк аргументавалі, ці гэта было таму, што вось вы адважна прадстаўляліся начальніку калоніі прынцыпова на беларускай мове, напрыклад, ці гэта за тое, што вось узгадваўся Белсат? Так. З першага дня, калі апынуўся ў калоніі, у першы дзень адразу мне пасадзілі ў ШІЗА. Не было нічога не зрабіў, все, так. І так пайшло. І 10-80 сутак таксама ў ШІЗА садзілі. Прыходзіць нешта там, трэба ісці там, як это кажуць, наказанне. Прыходзіш там і кажуць там, што там ты там нешта там то-то не зрабіў, нешта такое надуманае, вось. А потым кіраўнік калоніі адкрыта кажа: вось пра цябе пісалі в інтэрнэце, што неяк там хтосьці там збірае грошы ці яшчэ што-то, все. Я тебя папярэдзіў, што калі пра цябе нешта будуць пісаць, будзеш сядзець. Ну і все. Зноў ШІЗА. Неяк так атрымалася. Гэта страшэннае сведчанне. Мы таксама не маем інфармацыі часта пра многіх палітвязняў, якія знаходзяцца цяпер за кратамі. Ведаю, што вы знаходзіліся ў калоніі разам з Александром Фядутам, а таксама Андрэем Паротнікавым. Ці маглі б вы таксама для нашых гледачоў расказаць некалькі словаў, у якім яны стане, і ці сапраўды у гаспадара Александра ў прыватнасці ўсё вельмі дрэнна са здароўем?
У Олександра, ну так, Паротнікова? його і, ну, і тиск. Про Олександра или про Андрея? Ну, ведаеце, у Александра, у яго ціск вялікі, з сэрцам дрэнна, яго колькі, ну, пакуль я ведаю, адпраўлялі на РБ у лікарню. Вось, ну, трымаецца ён добра, жартуе, але, ну, рухаецца вельмі так дрэнна, з нейкай там палачкай, яму так дапамагае там хтосьці, вось. Ну, такі добры настрой. Вось. А ось з Андреем Паротнікам больш складана. Так. Ён як попаў у ШИЗА, там першы раз, нейкі час прайшоў, потым попаў зноў, там казалі, што, ну, у нас абавязкова кожны тыдзень мы смотрим контуры, вось, і ён там, нехта хто казаў, што ён нешта там пачаў распавядаць, там забароненае. Але гэта ўсё надуманае, все разумеюць, вось, і першы раз ШИЗА, потом яшчэ там 30 сутак ШИЗА, і зараз, калі вызвалілі, яму далі 2 месяца ПКТ. Гэта цікава, бо так, Паротнікаў ж і Андрей, ён выступаў в этом прапагандысцкім так сюжэце, там про яго там цэлы фільм знялі. У выніку, і ў выніку это не то, што не дапамагло, а ён, в прынцыпе, яго адразу ШИЗА і проста не вылазіць. Гаспадар Вячаслаў, вялікі вам яшчэ раз дзякуй за не толькі за ваше сведчанне, але таксама за вашу прынцыповасць. Я нават не магу уявіць, якое вам пекла давялося перажыць за гэтыя апошнія гады. І вялікі вам дзякуй за сведчанне, за тое, што вы такі моцны, сумленны беларус. Выстаялі. Насамрэч, гэта гонар, што вось сярод журналістаў такія людзі, як гаспадар Вячаслаў Лазараў, нядаўна вызвалены палітвязень і прымусова вывезены ў Літву, быў цяпер госцем студыі Белсат. Дзякуй вялікі.